Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Вольга Гайдаш. Глядзіце ў гэтым выпуску. Дарожка, камеры, сафіты. У Мінску адбылася галоўная медыйная падзея – 16-й нацыянальны конкурс «Телевяршыня». Шчырыя эмоцыі. Байкеры павіншавалі выхавальнікаў школы-інтэрната з Днём абароны дзяцей. Ноч у партызанскім лесе. Гомель і Бранск правядуць сумесны праект з сцежкай агульнай памяці. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Дарожка, камеры, сафіты. У Мінску адбылася галоўная медыйная падзея – 16-й нацыянальны конкурс «Телевяршыня». У гэтым годзе на ўдзел было пададзена амаль 250 заявак у 25 намінацыях. Уладальніцай галоўнай нацыянальнай тэлевізійнай прэміі ў намінацыі «Лепшы вядучы рэгіянальнага тэлебачання» стала вядучая навін тэлерадыёкампаніі «Гомель» Ганна Баярчук. Вот это настоящий взрыв эмоций. Теперь это моя большая гордость, это победа нашей всей большой дружной команды. На самом деле регионы все сильные. Очень здорово, когда есть конкуренция. Я частенько просматриваю ТРК разных регионов, смотрю, как ведущие ведут себя в кадре, как они выглядят, как они двигаются, как они разговаривают. Это на самом деле очень интересно сравнивать, анализировать, что-то перенимать для себя. Большое спасибо жюри за высокую оценку и дальше только больше. Таксама дыпломам лаўрэата «Телевяршыні» адзначаны дакументальны фільм «Дулах-121. Асуджаныя». Кінастужка расказвае пра вязняў перасыльнага лагера для савецкіх ваеннапалонных, створанага ў Гомелі восенню 1941 года. Яго ахвярамі сталі і мірныя жыхары, якіх нацысты звазілі ў гэтае страшнае месца і мэтанакіравана забівалі. «Телевершина» – это своеобразный творческий экзамен за 2 года работы всей телеиндустрии. За это время сменяется технология, мы узнаем новые лица. Очень важно, что эти новые лица получают высокую оценку компетентного жюри. Безусловно, большая гордость за наши проекты. «Телевяршыня» праводзіцца раз на 2 гады. За час, што прайшоў з мінулай цырымоніі, Белтэлерадыёкампанія прырасла новымі праектамі, якія цалкам адпавядаюць сучасным выклікам і патрэбам беларускага гледача. И далей только больше. Мне тяжело, конечно, публично подводить итоги работы своей компании. Обычно мы это делаем в более кулуарной обстановке. Я бы хотел подвести итоги работы телевидения нашего в целом. Может быть, банальную вещь скажу о том, что, конечно, нужно всегда стремиться к лучшему. Есть над чем работать. Это такая достаточно очень сложная отрасль, чтобы в один день сделать все идеально. Но я точно знаю, что все к этому стремятся. И для меня очевидно, что телевидение делает прогресс. Особенно я рад за местные телевидения, за местные небольшие телекомпании, которые и визуально, и что касается внутреннего наполнения, меняются. Появилось очень много интересных проектов, очень хороших. За них голосует зритель кнопками. Этому есть объективное подтверждение результатами телевизионных измерений. В интернете огромное количество просмотров наших проектов. «Телевяршыня» па праве лічыцца самай значнай падзеяй для ўсёй медыясферы краіны. З году ў год галоўная місія конкурсу застаецца нязменнай – заахвочваць талент, падтрымліваць інавацыі і вызначаць трэнды ў айчынным тэлеэфіры. Байкеры павіншавалі выхаванцаў у Лукаўскай школы-інтэрната з міжнародным Днём абароны дзяцей. Для паляпшэння умоў пражывання тых, хто мае патрэбу ў асаблівым клопаце і ўвазе, матацыклісты штогод перадаюць неабходны інвентар і ладзяць сапраўднае свята. Падрабязней у сюжэце нашых корэспандэнтаў. Роў матораў, захапленне на дзіцячых тварах і мноства станоўчых эмоцый. Байкераў сустракалі радаснымі усмешкамі. Для выхаванцаў школы гэта значная падзея, якая будзе ўзгадвацца да наступнага года. Эмоции детей сложно описать, потому что вот сегодня будет для них большой праздник. Во-первых, они ждут своих друзей. Со своими друзьями мы поедем в парк аттракционов. Там аттракционы, качели, впечатления, совместное катание, ну и катание на теплоходе. Ну и потом все эти эмоции, они вспоминают целый год. И хранят в своей памяти, мы без конца прокручиваем эти ролики, ну, до следующего приезда. Для ўдзельнікаў мотаклуба гэта таксама не проста сустрэча. Байкеры на працягу 9 гадоў прыязджаюць з падарункамі да выхаванцаў у Лукаўскай спецыяльнай школы-інтэрната. І гэты год не стаў выключэннем. Дзецям падарылі пляцоўку з вулічнымі трэнажорамі, кухоннае абсталяванне і, вядома, салодкія гасцінцы. Откровенно говоря, мы сюда приезжаем для того, чтобы просто детей радовать. Самим перезагружаться, для нас это очень серьезная эмоция. Мы каждый раз, когда сюда приезжаем, подпитываемся положительной энергетикой.
Пасля ўручэння падарункаў і слоў падзякі дзеці сумесна з байкерамі адправіліся ў Гомельскі парк. Частка выхаванцаў пастаянна пражывае ў школе, таму гэта выдатная магчымасць выбрацца ў горад. То, что происходит в душе, сложно сказать словами. Но на самом деле это, мне кажется, самое лучшее, что есть, когда мы приезжаем сюда и хоть что-то делаем для того, чтобы им стало легче, удобнее, комфортнее, чтобы они не чувствовали себя одинокими. Усяго ў школе-інтэрнаце навучаецца 166 дзяцей ад 6 до 18 гадоў. Сёння яны разам з байкерамі на ўсю моц штурмуюць атракцыёны, а наперадзе прагулка на теплаходзе. Эмоцыі ў юных віноўнікаў урачыстасці проста зашкальваюць. Я удивилась, что столько людей приехали на мотоциклах. Прям я сама захотела покататься. Вы же не первый раз? Да. Ждете их каждый год? Да. А что вам больше всего нравится в дни их приезда? Сами они. Что у них добрая душа, что они так людям помогают. Да. Дарэчы, матацыклісты прыязджаюць у школу-інтэрнат не толькі ў дзень абароны дзяцей. Каб дарыць радасць і свята, не патрэбны ніякія спецыяльныя нагоды. Вікторыя Шахварстава, Михаил Синицын, Александр Чернышевич, тэлерадыёкампанія «Гомель». 4 новыя прафілізацыі з'явяцца сёлета ў Беларускім дзяржаўным універсітэце транспарту. Сярод іх інжынірынг аўтаномнага рухомага саставу і лічбавая лагістыка і транспартная аналітыка. Сучасныя тэхналогіі установа трымае ў прыярытэце, і за апошні час студэнты і выкладчыкі дасягнулі важкіх вынікаў. Пра інавацыйныя распрацоўкі сюжэт Уладзіславы Галабокінай. Сістэма распазнання жэстаў з уласнай нейронавай сеткай і прылада для ачысткі сцёкавых вод. Распрацоўкі студэнтаў Беларускага дзяржаўнага універсітэта транспарту. Глеб Гарошка і Улатра Механаў студэнты 3-го курса. Разам яны займаюцца ў навуковай лабараторыі на кафедры электратэхнікі, дзе і праводзяць даследаванні. Як вынік сумеснай працы комплекс прыбораў для дыягностыкі электраабсталявання і перамога ў конкурсе 100 ідэй для Беларусі. Само устройство представляет собой первоначально цифровую модель, с помощью которой получаются данные для дальнейшей диагностики, и реального устройства. То есть оно подключается напрямую к трансформатору, снимает все реальные показания, и уже в результате происходит сравнение. И на основании вот этого сравнения можно сделать вывод, в каком состоянии находится трансформатор, где неисправность и так далее. Инновация у сферы промысловости – машинный зрок. Специальная программа дозволяет технице распознавать объекты. Один из перспективных способов выкарыстання прабавалі на электратэхнічным факультэце. У выглядзе системы, якая на будовле вызначае наяўнасць ахоўнай каски на працаўніку. Отличительная особенность этого факультета – не чистое программирование, не чистая электроника, а вместе, смежная. Такой специалист более востребован, чем просто программист или просто электронщик. Он одновременно может прибор создать и знать, как его запрограммировать, знать, как его починить. Артём Абраменко при поступлении абраў будаўнічы факультэт. Тут студэнт вучыцца думаць сістэмна і бачыць аб'ект у аб'ёме і перспектыве, пачынаючы ад першага вымярэння на мясцовасці, заканчиваючы падрыхтоўкай да эксплуатации. Мы сейчас создаем цифровую модель местности в системе автоматического проектирования. Это комплекс программ, которые используются для проектирования любых линейных транспортных объектов. И в данный момент мы посредством предыдущего этапа съемки топографической устанавливаем точки высотные, чтобы посредством этих точек программа нарисовала рельеф местности, и по нему мы уже будем проектировать автомобильную дорогу. У 2025 годзе ва універсітэце ў рамках даручэння кіраўніка дзяржавы пачаліся практычныя заняткі па падрыхтоўцы аператараў беспілотных лятальных апаратаў. На военно-транспортном факультете абсталявалі специализованную аудиторию. В теории мы проходим, соответственно, устройство самого дрона, непосредственно его правила эксплуатации и, соответственно, саму эксплуатацию. Что касается практики, мы занимаемся на тренажерах, занимаемся на тренировочной, соответственно, базе, как вы уже видели, используем наши беспилотные летательные аппараты, испытываем их, соответственно, на нашем учебном полевом центре Белгута. Больше всего в обучении нравится все-таки, наверное, порядок инноваций. Что-то новое, что-то неизвестное для себя. И самое главное, что это очень важно, как в военной сфере, так и в гражданской. Усяго ва універсітэце 8 факультэтаў. І сёлета адкрываецца набор на 4 новыя прафілізацыі. Інжынерінг аўтаномнага рухомага саставу, лічбавая лагістыка і транспартная аналітыка, будаўніцтва і кіраванне тэхнічным станам дарожнай інфраструктуры і інжынерныя тэхналогіі, сістэма кіравання путявымі
иными объектами. В 2026 году университет примет 1073 абитуриента, из которых 640 – это дневная форма получения образования. Наш университет – это интеллектуальное ядро транспортного кластера Республики Беларусь. Поэтому мы не только оперативно реагируем на потребности заказчиков кадров, но и формируем тренды развития транспортной отрасли на перспективу. Беларускі дзяржаўны універсітэт транспарту ставіць мэту рыхтаваць спецыялістаў пад сучасныя патрэбы галіны, каб з першых дзён на працы яны былі гатовы вырашыць вытворчыя задачы. Владислава Голобокіна, Ігор Марышченко, тэлерадыёкампанія «Гомель». Б'е, значыць, кахае – небяспечны міф, за якім страх, боль і зламаны лёс. Б'е, значыць, б'е і ударыць зноў. З пачатку года ў Гомельскай вобласці распачата 10 крымінальных спраў у дачыненні да хатніх агрэсараў. 300 сямейных дэбашыраў прыцягнуты да адміністрацыйнай адказнасці па даручэнні пракурораў. Пры гэтым многія пацярпелыя працягваюць хаваць тое, што адбываецца за зачыненымі дзвярыма і баяцца прасіць аб дапамозе. Працяг тэмы далей у сюжэце. Надзея ледзь стрымлівае слёзы, расказваючы сваю горкую гісторыю. Маладая жанчына адчула на сабе боль тыраніі і хатняга гвалту. Сужыцель часта прыходзіў дадому ў нецвярозым стане, з асаблівай жорсткасцю паднімаў на жанчыну руку. Не спыняла нават маленькае дзіця, на вачах якога разгортваўся ўвесь гэты жах. Надзея доўга цярпела, баялася, што не атрымае патрэбную падтрымку і пашкодзіць сабе яшчэ больш. Дзякуючы прафілактычнаму рэйду абласной пракуратуры удалося выявіць хатняга агрессора. Вот мы жили 5 лет, получается. Было вроде как все нормально, начиналось все нормально. Потом у человека случился, наверное, какой-то переломный момент в жизни, может, что-то ему было тяжело. Ну и получается, он запил. На фоне этого начались ругательства, издевательства. Его прям вообще конкретно, получается, последние пару лет переклинило и все. И вот началось вот это вот прям конкретное издевательство. То есть он не контролирует слова, свои действия. Ну, руку поднимает. Хатні гвалт – праблема, якую часта замоўчваюць. Спецыялісты падкрэсліваюць, яго нельга апраўдваць каханнем ці складаным характарам. Там, дзе з'яўляюцца страх і прымушэнне, заканчваюцца здаровыя адносіны. Пословица «чубит, значит любит» – это пословица, которая идет испокон веков. И действительно, многие женщины думают, что если их мужчина проявляет по отношению к ним насилие, то так он проявляет свою любовь. Нет, так он проявляет свою власть над вами, а не любовь. Часцей за ўсё ахвярамі хатняга гвалту становяцца жанчыны, але бывае і наадварот. Аднак гэта мужчыны сталага ўзросту, а ў ролі агрэсараў выступаюць дзеці альбо ўнукі. В текущем году при общем увеличении фактов преступлений, совершенных в сфере домашнего насилия, наблюдается хоть и незначительное, но снижение данного вида преступлений в категории тяжких и особо тяжких. Одновременно увеличился рост количества привлеченных к административной ответственности лиц за совершение правонарушений в сфере домашнего насилия. Важно не допустить, каб побои перараслі ў забойства. Прокуратура мае права прыцягнуць да адказнасці агрэсара нават пры адсутнасці заявы ад пацярпелага. Законом определены как общие, так и индивидуальные меры профилактики. К индивидуальным мерам профилактики относятся это постановка на профилактический учет лиц, совершивших факты домашнего насилия, вынесение защитных предписаний, проведение профилактических бесед, привлечение лиц к административной уголовной ответственности, то есть превентивные меры в отношении таких лиц также являются мерами индивидуальной профилактики. К мерам общей профилактики относятся общественное отношение общества к фактам домашнего насилия. Гвалт нельга апраўдаць. Гэта шлях, які з часам прыводзіць толькі да яшчэ большага болю, страху і разбурэнню асобы. Важна памятаць, выйсце ёсць з любой сітуацыі. Галоўнае не заставацца з праблемай сам-насам, не замоўчваць яе і своечасова звярнуцца за дапамогай да блізкіх, псіхолагаў або праваахоўных органаў. Часам адна размова здольная стаць першым крокам да новага бяспечнага жыцця. Дмітрий Котаў, Владислав Козлов, Валерий Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».
Замест музейной тишыні, трэск костра и лясныя сцежкі. У военно-гістарычным комплексе «Партызанская крынічка» ярким фіналам закрыли цикл музейных ночей. Упершыню проект прайшоў у міжнародным фармаце. Да гомельскіх гісторыкаў далучыліся калегі з Бранска. Пра тое, як сямейны адпачынак ператвараецца ў курс маладога байца і чаму колькасць каманд б'е рэкорды. У рэпартажы нашых корэспандэнтаў. Партызанская крынічка на одну ноч ператварылася ў жывы падручнік гісторыі. Праект «Сцежкаю агульнай памяці» – гэта першая маштабная калабарацыя музея Гомеля і Бранска пад адкрытым небам. Цэнтральная падзея ночы – інтэрактыўны квест «Дарога да перамогі». Калі ў мінулым годзе на старт выйшлі 10 каманд, то ў гэтым іх ужо 15. Для многіх удзел у забегу – галоўная сямейная традыцыя. И мы, воодушевившись ребенком, вот ее рассказом, тоже на следующий год решили принять участие в этом квесте. Мы собрались 3 семьями, приехали на 3 машинах. Был ливень, но мы все равно вот приняли участие. Заняли почетное 2 место. Да, наша команда называлась «Белорусские партизаны». Вот. И в этом году опять приехали принимать участие в этом мероприятии. В прошлом году мне было сложнее из-за того, что был очень сильный дождь. Год назад. Мы все были мокрые, уставшие, но довольные. Сейчас вот хотя бы погода хорошая, но пока что задание посложнее, чем год назад. Я очень рада, что я вообще показала, что это такое, потому что у меня и мама, и папа в полном восторге от этого. Вот сейчас у меня папа капитан команды, он бегает, выполняет все задания. Атмасфера на партызанскай крынічцы максімальна набліжаная да баявой. Пагружэнне ў побыт разведчыкаў поўнае, ад паху пороху да гукаў ляснога бою. Арганізатары прызнаюцца, здзіўляць гледача з кожным годам усё складаней, але планку трымаюць высокую. Мы предлагаем и побросать гранаты, включая пиротехнические эффекты, и стрельба из оружия, и угощение кашей в конце, и сборка-разборка автоматов, разные препятствия, и... Ну, как вы видите, кто-то попал. Поэтому у нас много чего интересного, и мы стараемся людей удивлять, погружать максимально в эту историю. И действительно людям нравится, потому что 3-й год подряд к нам постоянно едут. И кроме Ночи музеев мы стараемся организовать такие мероприятия периодически в течение года. Параллельно с квестом працуе экспозиция коллег з России. Галоўная мэта – показать непарыўную сувязь двух регионов. Пакуль адны майструюць памятныя кніжкі-малышкі, іншыя ствараюць партызанскія акуляры. Уникальный сувенир – обновлены по чертежах часов войны. Сегодня мы привезли 3 локации. Это наша выставка историко-культурной связи России и Белоруссии и 2 мастер-класса, где ребята могут изготовить книжку-малышку по памятным местам России и Белоруссии и могут изготовить партизанские очки, ну и узнать историю, которую они хранят до сих пор. Выпрабаванні за спінай, і цяпер удзельнікаў чакае вялікі партызанскі прывал, гарачая салдацкая каша і песні ля кастра. Сезон начных прыгод на крынічцы завершаны, але сам ваенна-гістарычны комплекс працягвае працу. Для тых, хто хоча паўтарыць маршрут герояў, мемарыял адкрыты штодня. Дарога да перамогі тут даступная кожнаму. Крысціна Іванушкіна, Михаил Синіцын, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». Менш за тыдзень застаецца да рэспубліканскага фестывалю «Вытокі», які пройдзе ў Светлагорску з 4 па 6 чэрвеня. У першы дзень гасцей чакае знаёмства з мясцовай кухняй на фестывале «Ежа з сэнсам», які пачнецца ў 16 гадзін на тэрыторыі Светлагорскага гісторыка-краязнаўчага музея. Далей юныя мастакі далучацца да інтэрактыву «Старт» у парку на вуліцы Калініна. У вячэрняй праграме першага дня кінапаказ пад адкрытым небам фільма «Пераломны момант» кінастудыі «Беларусь фільм». Пачатак у 20 гадзін на цэнтральнай плошчы. На другі дзень запланавана афіцыйная цырымонія адкрыцця фестывалю «Вытокі» і прэзентацыя новага скейт-ролернага парку у 18 гадзін у парку на вуліцы Калініна. Завершыць праграму дня спектакль «Родныя ў модным». 6 чэрвеня цэнтральная плошча горада ператворыцца ў велізарны алімпійскі палігон. Галоўны выклік для падрастаючага пакалення – алімпійскі квест. На адной пляцоўцы разгорнуцца лакацыі па 28 відах спорту. У адказе за тых, каго прыручылі. Гэта не толькі пра корм і прагулкі, але і пра дакладнае выкананне закону. На Гомельшчыне афіцыйна зарэгістравана больш за 15 000 сабак. Гэты абавязак гаспадароў афіцыйна замацаваны пастановай Савета міністраў яшчэ ў 2001 годзе. Працэдура простая, аднак на справе да яе звяртаюцца далёка не ўсе. Адзін з сумных вынікаў чалавечай безадказнасці – жывёла губляецца і папаўняе безнаглядныя зграі на вуліцах.
Або сам гаспадар нагуляецца і выкідвае шчанюка з дому. Ці гатовы гамельчане да адказнасці, даведвалася наша здымачная група. Нават калі ваш гадаванец самы паслухмяны ў свеце, для дзяржавы ён суб'ект права. Экс-паляўнічы Віктор Ахотнікаў аб гэтым ведае добра. Сваю сяброўку 6гадовую лайку Весту зарэгістраваў на першы дзень яе нараджэння. Краіне гэта гарантуе ўплату падаткаў, а суседзям спакой. У меня собака зарегистрирована, потому что она должна быть на виду. И соседи знают, что у меня собака привита. Вот, и от бешенства, и от чумки. Ну и мы даем, конечно, от клещей. Вот, специальные таблетки. Вот, ну и занимаемся ей. Потому что без нагляда, так сказать, собаку оставлять нельзя. Это животное. Рэгістрацыя хатніх жывёл – гэта не толькі пра падаткі. Пасля працэдуры ўладальнік атрымлівае пасведчанне і жэтон для ашыйніка. Калі чатырохногі сябар згубіцца, гэты нумар стане яго білетам дадому. Сама паслуга бясплатная і займае не больш за адзін дзень. Хамельчанам для афармлення трэба звярнуцца ў службу «Адно акно» сваёй раённай адміністрацыі, а жыхарам іншых населеных пунктаў у мясцовыя выканкамы. В Гомельской области зарегистрировано более 17 тысяч животных, 77% из которых это собаки, остальные кошки. 30% из общего количества зарегистрировано в городе Гомеле. Камунальнікі канстатуюць, гамельчане сталі больш адказнымі. Толькі з пачатку года ў рэгіёне зарэгістравана больш за 9 тысяч гадаванцаў. Але ці ўсе ўладальнікі спяшаюцца аформіць свайго сябра па законе? Мы спыталі пра гэта прахожых на вуліцах города. Спойлер, меркаванні разделились. Расскажите о своем питомце, как его зовут и соблюдаете ли требования регистрации? Нашего питомца зовут Люси. Это хорошая, добрая собачка. Она у нас живет с нами уже очень долго, ей 8 лет. Конечно, она зарегистрирована. Мы за ней ухаживаем, делаем прививки. Ну, собака как член семьи все-таки считается у нас. Я думаю, что правильно регистрировать собак, потому что в случае каких-то обстоятельств вдруг собака убежала или потерялась, мы всегда имеем возможность ее найти, чтобы, ну, не дай бог, собака не попала в отлов. Купили собаку 3 месяца назад, зарегистрировали уже, съездили, зарегистрировали собаку, но непонятно для чего это. Конечно, платить налог. Ладно, там про больших собак я еще понимаю. А когда маленьких... У меня лично 2 собаки, но мы на даче. Поэтому там овчарка шикарная и маленькая Джессика. И они у нас даже, будучи на даче, зарегистрированы. Поэтому я считаю, что регистрация собак обязательно. Во-первых, это какой-то налог, это вот какая-то уборка территории. У меня собачка Шарпей, ей 12 лет. Зовут Джесси, девочка. Но учет мы ее не ставили. Мы считаем, что это неправильно ставить собак на учет. Платить за нее это как бы лишние расходы. Ну хорошо, ты понимаешь, чья собака, ну по сути, что меньше бездомных, я надеюсь, будет. Потому что эту я нашла в лесу. То есть кто-то выкинул, в итоге кто-то другой подбирает. А с другой стороны, допустим, те люди, которые помогают животным, там те же волонтеры, у них там не одна собака, например, а много собак. И для них регистрация каждой собаки – это не маленькая копеечка. Закон ёсць закон, і за яго парушэнне прыйдзецца адказваць. Сёлета ў Гомельскай вобласці за невыкананне правілаў утрымання жывёл пакаралі каля 40 чалавек. Прычым у 9 выпадках бестурботнасць гаспадароў прывяла да траўмаў людзей ці шкоды маёмасці. Яшчэ амаль 270 уладальнікаў атрымалі афіцыйныя папярэджанні. В настоящее время Кодексом Республики Беларусь об административных правонарушениях за нарушение правил содержания домашних животных предусмотрена административная ответственность. Статья 16.30. Первая часть – это нарушение правил содержания домашних животных влечет наложение штрафа в размере от 1 до 15 базовых величин. По второй части те же нарушения, повлекшие причине вреда здоровью людей или имуществу, влечет наложение штрафа в размере от 10 до 30 базовых величин или общественной работы, или административный арест. Кроме этого, кодексом предусмотрена ответственность за жестокое обращение с животными или избавление от него. Рэгістрацыя гадаванца абавязковая для ўсіх, нават у прыватным доме. Такі крок у будучыні дапаможа кантраляваць колькасць бадзяжных жывёл на вуліцах. Аднак, на думку валанцёраў, адных жэтонаў недастаткова. Гэтыя меры павінны працаваць у звязцы з абавязковым чипированием и стерилизацией. Это все-таки частные сектора, домашнее владение, где не контролируется количество бездомных животных. Они отпускаются на самовыгул, теряются, тем самым начинается у нас приплод, то есть это щенки и так далее.
далее. А каждый помет это более 10, 11, 15 щенков и так далее. Это все, конечно, у нас идет вне контроля, к сожалению. Вот. И, конечно же, хотелось обратить внимание это на незаконное разведение породистых собак, животных, котов и так далее. Регистрация не адмяняе ашыйнік і павадок, але з комфортным выгулам звязана напрамую. Лікавыя дадзеныя дапамагаюць уладам зразумець, колькі плясовак для сабак трэба і дзе іх размясціць. Напрыклад, адна з наступных з'явіцца ў савецкім раёне Гомеля па вуліцы Паўлава. Алеся Федарцова, Валерий Хапанько, Василий Сепцов, Сергей Калацей, телерадиокомпания «Гомель». І да навінаў кампаній. У цэнтры ўвагі калектыў адкрытага акцыянернага таварыства «Светлагорск хімвалакно». Ушаноўванне лепшых супрацоўнікаў, пераемнасць пакаленняў і погляд у будучыню. На прадпрыемстве адзначылі Дзень хіміка. Сёння тут працуюць больш за 3000 чалавек, ствараючы прадукцыю, вядомую далёка за межамі краіны. Але за магутнымі вытворчымі паказчыкамі і складанымі хімічнымі формуламі перш за ўсё людзі. Пра тых, хто захоўвае вернасць традыцыям і укараняе тэхналогію будучыню. Наш сюжет. Атмасфера свята адчуваецца ўжо на падыходзе да залы. Яркія інсталяцыі, тэматычныя фотазоны і выставы дасягненняў прадпрыемства. Дзень хіміка для завадчан – час падвядзення вынікаў і заслужаных узнагарод. На сцэне ушаноўваюць тых, хто дзесяцігоддзямі каваў славу завода, і тых, хто толькі пачынае свой шлях. Пераемнасць пакаленняў тут не проста словы, а рэальныя працоўныя дынастыі. Антон Зінькоў – адзін з тых, хто працягвае сямейную справу. Сёння ён рыхтуе латексныя сумесі для вытворчасці медыцынскіх пальчатак, прадукцыі жыццёва важнай. Антон представляет уже третье поколение своей семьи на химволокне. Польза моей работы заключается в том, что все то, что я делаю, это может спасти чьи-то жизни. Не только на осмотре у обычного врача, но еще в каких-нибудь операционных, при проведении каких-то операций. То есть я чувствую гордость за то, что я работаю и за то, что я произвожу. Пакуль адны цэхі забяспечваюць стабільнасць вытворчасці, іншыя падраздзяленні працуюць над тым, каб прадпрыемства заставалася канкурэнтаздольным у лічбавую эпоху. Сучасны завод – гэта не толькі станкі, але і складаныя інфармацыйныя сістэмы. Ірына Гавель упэўнена, поспех прадпрыемства напрамую залежыць ад хуткасці ўкаранення новых тэхналогій. Захоўваючы павагу да вытокаў і вопыту ветэранаў, Светлагорск хімвалакно ідзе на шляху лічбавай трансфармацыі. Молодое поколение на предприятии перенимает в первую очередь опыт от работников, от лучших работников, от профессионалов своего дела. Но также мы внедряем новые системы, чтобы было проще работать на предприятии, не только на производственных процессах, но и также облегчить работу управления. Сённяшнія 3500 супрацоўнікаў – адзіны механізм, дзе важны ўклад кожнага. Дыпломы, ганаровыя граматы і падзякі атрымалі дзесяткі супрацоўнікаў, ад рабочых да кіраўнікоў падраздзяленняў. Віншуючы калектыў, генеральны дырэктар Віталь Асіпенка падкрэслівае, менавіта людзі з'яўляюцца галоўным капіталам і залогам росквіту прадпрыемства. Действительно, последнее воскресенье мая – это особенный день для людей, кто решил связать свою жизнь с химией, с нефтехимией. Мы традиционно отмечаем свой профессиональный праздник, День химика. В этот день мы чествуем лучших людей нашего коллектива, внесших значительный вклад в развитие отрасли. Поэтому я поздравляю всех своих коллег, весь коллектив Светлагорск химволокно с этим замечательным праздником. Желаю всем новых успехов, достижений и движения только вперед. Святочны вечар працягнуўся яркім шоу. Выступленні творчых калектываў і запрошаных зорак сталі падарункам для ўсіх, хто штодня працуе на карысць хімічнай галіны. Дзень хіміка ў Светлагорску чарговы раз пацвердзіў. За кожнай тоннай прадукцыі і кожным новым праектам стаіць згуртаваная каманда прафесіяналаў, для якіх завод – гэта не проста праца. Справа ўсяго жыцця. Вікторыя Шахварастава, Ольга Канавалова, Валерий Хапанько, телерадиокомпания «Гомель». Гэтыя і іншыя навіны вы можете знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Вольга Гайдаш. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.